як вядома, рэч упартая. Артефакты яшчэ больш супярэчлівыя, таямнічыя і дакладныя прыкметы часу. Яны нібыта сённяшні пропуск у свет мінулага. Нават самая нязначная на першы погляд знаходка можа ўтойваць у сабе неацэнную гістарычную інфармацыю. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вами Алена Дайміева. Сёння наш артефакт – унікальная знаходка – каменная свідраваная сякера. Каменная свідраваная сякера. Дата з'яўлення позні неаліт. Месцазнаходжання – урочышча Ланкішкі, непадалёк ад вёскі Нача Воранаўскага раёна Гродзенскай вобласці. Выраблена з каменнай сыравіны цёмна-шэрага і зеленаватага колеру, з магматычнай горнай пароды далерыту. Якасць апрацоўкі высокая, лязо завострана, без пашкоджанняў. Археолагі і краязнаўцы выкарыстоўваюць знаходкі каменных вырабаў як надзейную гістарычную крыніцу вывучэння шляхоў перамяшчэння асобных груп насельніцтва, арэалаў археалагічных культур, лакалізацыі старажытных могільнікаў ці адзіночных пахаванняў. Яны дапамагаюць уявіць некаторыя бакі матэрыяльнай і духоўнай культуры насельніцтва. Вось толькі частка пытанняў, якія можна вырашыць пры даследаванні каменных вырабаў. Аднак некаторыя эксперты параўноўваюць каменныя свідраваныя вырабы з прывідам, які з'явіўся незразумела адкуль. Няма адзінага меркавання наконт функцыянальнага прызначэння артефакта. Спрэчкі з нагоды каменнай свідраванай сякеры вядуцца да цяперашняга часу. З чым звязана такая блытаніна? Наша творчая група вырашыла разабрацца з супярэчлівымі пытаннямі і даведацца, якую інфармацыю перадае сучаснікам зроблены ў эпоху позняга неаліту каменны свідраваны выраб. У чым каштоўнасць і прызначэнне знаходкі? Ці ёсць на ёй кроў ворагаў? Месца знаходжання артефакта – археалагічная навукова-музейная экспазіцыя Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. У 1995, потым 1998 годзе разам са студэнтамі Гродзенскага дзяржаўнага універсітэта мы арганізавалі экспедыцыю па шляху Вандаліна Шушукевіча для таго, каб праверыць сучасны стан помнікаў археалогіі, якія даследаваў Вандалін Шушукевіч, зрабіць археалагічную карту Воранаўскага раёна, правесці археалагічныя раскопкі тых помнікаў, на якіх калісьці праводзіў раскопкі Вандалін Шушукевіч. Вандалін Шушукевіч быў фактычна адным з заснавальнікаў навуковай археалогіі заходніх зямель Беларусі. Ён апантана займаўся даследаваннямі першабытных помнікаў. Асаблівую ўвагу навуковец надаваў каменным шліфаваным прыладам. Ён першым стаў праводзіць хімічны аналіз знаходак. Мясцовыя жыхары лічылі Вандаліна Шушукевіча дзіваком, асаблівым чалавекам, які свае ўласныя сродкі траціў на незразумелыя археалагічныя даследаванні, раскопкі курганаў. На жаль, большасць матэрыялаў вядомага археолага не захавалася. Былі вядомы 3 месцы пад назвай Ланкішкі. І вот наша задача была лакалізаваць і знайсці тое месца, дзе працаваў Вандалін Шушукевіч. Пошукі патрэбнага месца працягваліся 2 тыдні. Па археалагічных мерках зусім нядоўга і былі безвыніковымі. І толькі на 3-м, пасля абследавання некалькіх розных пунктаў, у ваколіцах вёскі, якую мясцовыя жыхары называлі Ланкішкі, удзельнікі экспедыцыі наблізіліся да поспеху. Дапамог выпадак. Мы спыніліся каля хутара, дзе сядзеў мясцовы жыхар. Та ён кажа: так, а што вы шукаеце? Вот урочышча Ланкішкі. І моя мама нарадзілася ва урочышча Ланкішкі. Мы не поверылі. І там пачалі праводзіць археалагічныя даследаванні. І мы раскапалі, даследавалі грунтовы могільнік жалезнага веку. І сярод знаходак быў знойдзены вот этот вот прадмет каменная свідраваная сякера. У могільніку жалезнага веку знойдзены прадмет эпохі неаліту. Гэта ўжо стварае інтрыгу. Уявіце сабе, калі б у склепе радзівілаў у адным з пахаванняў быў знойдзены новенькі смартфон. Сенсацыя! У археалогіі, як вядома, адзін з самых галоўных элементаў вызначэння ўзросту знаходкі. Для гэтага існуе радыёвугляродны аналіз. Цікава, якім чынам вызначалі дату нашага артефакта. Ведаеце, археалогія такая кансерватыўная навука. Да, мы кажам, прыкладна 5000 гадоў таму назад выкарыстоўваўся такі тып сякер. Але ён заснаваны на тым, што падобныя тыпы сякер
дакладна прадатаваны пры дапамозе радыёвугляроднага метада. То есть абсалютная храналогія выкарыстоўвалася. Напрыклад, і у нас на тэрыторыі Беларусі, і ў суседніх краінах вядомыя такія помнікі, якія мы называем мокрымі паселішчамі, тарфянікавымі паселішчамі, дзе пад вялікім пластом торфа без доступа кісларода захоўваецца арганіка. І ў такіх культурных напластаваннях былі знойдзены каменныя свідраваныя сякеры з драўлянымі рукаяткамі, а дрэва – это выдатная сыравіна для правядзення датавання па С14. Аднак зараз да радыёвугляроднага аналізу, як да ісціны ў апошняй інстанцыі, у спецыялістаў ёсць пытанні. Пры вызначэнні ўзросту знаходкі ён дапускае хібнасць у 1,5–2 сотні гадоў. Але калі гаворка ідзе пра такі прамежак, перыяд паміж неалітам і жалезным векам, дадзеная хібнасць не мае значэння. З фрагментаў гістарычнай рэчаіснасці аднавім карціну таго часу. Уявім сабе гісторыю артефакта, які знайшлі ва ўрочышчы Ланкішкі непадалёк ад вёскі Нача ў Гродзенскай вобласці. Для чаго неаліцяніну была патрэбна гэтая каменная свідраваная сякера? Магчыма, для пабудовы жылля. У той перыяд яно магло быць паўзямлянкай альбо хатай палявой канструкцыі. Сякера неабходна была для самаабароны. Ахвотных замахнуцца на жыццё і няхітрае дабро было дастаткова. Ад дзікіх звяроў да больш страшэннага ворага – чалавека. Зрэшты, наш уяўны персанаж і сам мог быць ахопленым такой жа непрывабнай мэтай. Гэтыя людзі жылі абсалютна па-другому, яны часта перамяшчаліся, так? Яны заўсёды былі ў вялікім напружанні, таму што жылі сярод іншых груп насельніцтва, якія жылі старым ладам жыцця. Сякера выдатна зробленая, так, нават часам арнаментаваная, з пэўнымі атрыбутамі, яна становіцца сімвалам прэстыжным вельмі часта. Пачынае фарміравацца грамадства, якое ўжо жыве не з прысвойваючай гаспадаркі, а з вытворчасці пэўнага прадукту. А вытворчасць пэўнага прадукту, згодна таго ж самага Карла Маркса, яна указвае на тое, што будуць злішкі. А пэўныя лішкі ўжо цікавяць не толькі гаспадара, а цікавяць суседзяў, якія жадаюць прыйсці і паглядзець. Ну і адабраць лішняе, папрасіць, каб той падзяліўся. Найчасцей гэта сякеры знаходзяць у пахаваннях. Яна звычайна ляжала побач з нябожчыкам перад ім ці за ім, а чалавек ляжаў у скурчанай позе. Давайте цяпер паспрабуем правесці мост паміж эпохамі, па якім наша каменная свідраваная сякера перамясцілася з эпохі неаліту, абмінаючы бронзавы век прама ў эпоху жалеза. Сякера магла выпрацаваць свой рэсурс і быць папросту выкінутая. Яе маглі страціць пры розных абставінах. Каменны свідраваны выраб мог апынуцца ў пахаванні сваёй эпохі, як прадмет побыту, што суправаджаў свайго гаспадара ў вечнасць, а адтуль з зямлі з-за розных прычын мог трапіць у рукі чалавека эпохі жалеза. Магчыма, эта сякера магла выкарыстоўвацца ў нейкіх мэтах, адбіцца ад яе лязо, абушок. І бачна, што вот гэты прадмет уже ў эпоху жалеза перарабляўся, яго выкарыстоўвалі паўторна. Сваёй функцыі артефакт каменная свідраваная сякера ў эпоху жалеза не страціла. Чаму? Галоўная прычына – аддаленасць Беларусі ад асноўных старажытных металургічных цэнтраў і адсутнасць уласнай сыравіны для вырабу бронзавых рэчаў. Каменнай сякерай з урочышча Ланкішкі працягвалі карыстацца. Больш за тое, яна магла паралельна служыць свайму гаспадару нават у момант з'яўлення меднай і бронзавай зброі. Глядзіце далей. Якім чынам людзі эпохі позняга неаліту здолелі вырабіць падобную прыладу, не маючы інструментаў для апрацоўкі каменя? Унікальная знаходка. Гэта зброя блізкага бою або гаспадарчае прыстасаванне. Атрыбут улады ці сакральная святыня? У чым унікальнасць артефакта? Каменная свідраваная сякера. Форма вырабу лодкападобная. Даўжыня складае 11 сантиметраў, шырыня 4,9, максімальная таўшчыня 3,2 сантиметра. Вага каменя 236 грамаў. Свідраванне зроблена наскрозь, адтуліна мае канічную форму, што сведчыць аб выкарыстанні полага свердзела.
Цікавае меркаванне тэхнолагаў, менавіта ўжо ў людзей сучаснай адукацыі, якія працуюць на заводах наконт каменных свідраваных сякер. Адзін раз яны паглядзелі на іх і сказалі, што рабілі так, адразу свідравалі, а потым ужо надавалі форму каменю. Аднак з археалагічнага пункту гледжання матэрыялы нам сведчаць зусім аб іншае. Тэхналагічны працэс вырабу візітнай карткі позняга неаліту нашай каменнай сякеры і дагэтуль прадмет гарачых спрэчак розных экспертаў. Якім чынам далёкія продкі выраблялі падобныя прылады? Даволі сіметрычныя, шліфаваныя, з роўнымі краёчкамі, не маючы інструментаў для апрацоўкі каменя. Спачатку ўладальніку артефакта, які мы даследуем, трэба было выбраць прыдатную пароду. Часцей за ўсё выкарыстоўвалі пясчанік, граніт, нефрыт, сланец і іншыя цяжкія або асноўныя, як кажуць геолагі, пароды каменя. Яны лепш за ўсё паддаюцца апрацоўцы і свідраванню. Нашу каменную сякеру з урочышча Ланкішкі зрабілі з магматычнай горнай пароды далерыту. Так прыблізна выглядаў зыходны матэрыял. Форма сякеры залежала ад нарыхтоўкі, а дзякуючы гэтаму прыстасаванню, адбойніку, са звычайнага каменя можна было атрымаць карысную ў гаспадарцы рэч. Буйныя кавалкі скалывалі і надавалі абломку патрэбны сілуэт. Наступны крок майстра – шліфоўка выраба і свідравання. У залежнасці ад пароды нарыхтоўкі, праца продкаў доўжылася ад 12 да 15 гадзін. Звычайна свідраванне праводзілася з дапамогай полай косткі ад пэўных жывёл. Свідравалася з дапамогай, хутчэй за ўсё, лучкавога прыстасавання, калі цеціва нацягвалася на костку, і з дапамогай рухаў элементарных яе накіроўвалі спецыяльнымі прыстасаваннямі, і костка высвідроўвала дзірку у камень. Сама костка, безумоўна, будзе зношвацца падчас трэння. Каб яна працавала, трэба туды падсыпаць нейкі абразіў. Это пясок падсыпаны. Пясок – это ёсць драбнёны камень. Камень свідраваў камень. Што зменшыць трэнне, падлівалася пастаянна вада. Вот такім прыстасаваннем свідраваўся камень. Дарэчы, таксама вельмі цікавы момант асаджэння сякеры на рукоятку. Таму што ёсць традыцыйныя спосабы, якія вядомы яшчэ з 17-18 стагоддзя, як сяляне саджалі сякеру. Трымаліся за больш тонкі канец, на больш тонкі канец насаджалі сякеру, білі па дну, і сякера за кошт гэтага ўжо сама асядала на дрэўка. Пасля гэтага яе раскліньвалі. У той час это вельмі складана ўявіць, тым больш, што адтуліны яны не вельмі вялікія. Вельмі цікавы спосаб пасадкі прапанавалі эксперыментальна, калі ў пэўны момант проста сякеры насаджваліся на маладыя галіны. Напрыклад, той же самай вясной галіна прарастала праз сякеру, а потым у канцы года ці восенню яе зрэзалі. Тым самым сякера трывала мацавалася на гэтай галіне, і была пэўная пробка, якая не дазваляла ўжо сякеры зляцець. Матэрыялы з тэрыторыі Украіны паказваюць таксама спробы раскліньвання менавіта рукояткі ў самой сякеры, каб сякера зноўку не магла злезці. Нам невядома, пра што думаў, у што верыў, на якой мове гаварыў старажытны творца гэтага артефакта. Але тое, што дзеянні яго былі усвядомленымі, бясспрэчна. Каменная сякера зусім не прымітыўная. Для яе вырабу неабходны былі не толькі фізічныя, але і інтэлектуальныя намаганні. І значыць, артефакт вырабляўся з пэўнай мэтай. Але якой? Жыццё чалавека першабытнай эпохі было выключна прагматычным. Накарміць, абараніць і зрабіць побыт максімальна адпаведным часу. Усё яго жыццё – гэта барацьба за жыццё. Думаць аб вышэйшых матэрыях у падобнай сітуацыі бессэнсоўна. Ды і часу не было. Ёсць розныя пункты гледжання наконт прызначэння каменнай свідраванай сякеры. Асноўная маса даследчыкаў лічаць, што гэта прадмет вайны. Пераважнай большасці это зброя. Такія прадметы атрымліваў мужчына у працэсе ініцыяцыі, калі юнак станавіўся мужчынай, і затым практычна праз усё сваё жыццё ён нёс сваю каменную сякеру, сваю зброю. Здаецца, нерацыянальна выкарыстоўваць такі прадмет толькі ў адной іпастасі. Сякеру цалкам маглі прымяняць і ў будаўніцтве.
У папярэднюю эпоху старажытны чалавек з костак маманта, гіганцкага аленя, шаблязубага тыгра будаваў каркас жылля. Улічваючы памеры гэтых жывёл, не цяжка ўявіць сабе, як гэта магло выглядаць. Аднак у эпоху неаліту такія звяры былі ўжо чалавекам вынішчаны. У якасці будаўнічага матэрыялу на доўгія тысячагоддзі выходзіць дрэва, якое трэба было і сячы, і апрацоўваць. У савецкай археалогіі у канцы 50-х гадоў быў праведзены эксперымент, які паказаў, адной і той жа каменнай сякерай можна было з лёгкасцю паваліць больш за 100 дрэў. Сасну секлі 15 хвілін, дуб – гадзіну. З адной толькі папраўкай. Карыстацца сякерай трэба было з розумам, мець спрыт. Глядзіце далей. Колькі каштуе сёння каменны свідраваны выраб? Хто і навошта падрабляў артефакт? Чаму продкі лічылі яго незвычайным прадметам? Існуе чамусьці некае перакананне ў тым у многіх людзей, так, а яно ўзнікла ў сувязі з эвалюцыяністычным поглядам на гісторыю, на жыццё, што некалі былі людзі адсталыя, забітыя, дурныя, так, а цяпер мы такія разумныя і вялікія, таму што мы асвоілі некую тэхналогію. Разам з асвоеннем тэхналогіі мы губляем і згубілі вельмі многае. Самае галоўнае, мы згубілі сувязь з прыродай. У старажытнасці людзі былі больш практычныя, безумоўна, і былі больш прыстасаваныя да жыцця, чым мы. Што ўдалося высветліць? На працягу некалькіх тысячагоддзяў наш артефакт, каменны свідраваны выраб, нагадаем, яго знайшлі на тэрыторыі сучаснай Беларусі ў канцы 90-х гадоў у Гродзенскай вобласці, быў галоўным сродкам абароны. Ад яго залежала выжыванне. Адкуль бы не зыходзіла пагроза? Ад голаду, холаду ці ад людзей, сякера была надзейным памочнікам, прыладай вайны і міру. Аднак гістарычны лёс артефакта мог бы скласціся інакш. Калі б наша каменная свідраваная сякера не засталася ў пахаваннях жалезнага стагоддзя, яна магла б набыць сакральную функцыю. Ёсць цікавая гісторыя пра ўзяцце горада Яфы, калі фараон па нейкіх прычынах не мог прыйсці на аблогу горада, і ён перадае гэтую булаву да свайго кіраўніка войска. Булава нават мела сваю назву, называлася «Прекрасная». І у запісы ўжо і вядзецца, што менавіта булава, як улада фараона, змагла захапіць гэты горад, а не кіраўнік войска. Магчыма, такі ж лёс напаткаў бы і наш артефакт. Пачынаючы з сярэднявечча да нашых дзён, ён стаў прыцягваць нібы магніт не толькі калекцыянераў і навукоўцаў, але і простых жыхароў. Кожны бачыў у гэтай рэчы сваю адметнасць і прызначэнне. Это мы зараз дакладна ведаем, што это за прадмет, што это каменная свідраваная сякера. Мы ведаем, што такому прадмету каля 5000 гадоў. А тады людзі лічылі яго незвычайным прадметам і звязвалі з незвычайнымі з'явамі. Лічылі, што такія прадметы з'яўляюцца на паверхні зямлі праз 12 гадоў пасля удару маланкі. Пасля цалкам перамогі хрысціянства, пасля таго, як паганства знікла з нашай тэрыторыі, каменныя свідраваныя сякеры называліся як перуноўкі ці перунавы стрэлы. Гэты міф, гэтае ўяўленне, яно распастранено вельмі на вялікай тэрыторыі. Што тэрыторыя Беларусі, Прыбалтыкі, часткова трапляецца на тэрыторыі Украіны. Лічылі, што сякера вісіць побач у хаце, і яна дапамагае ім выжыць. Нават, напрыклад, сякерай вельмі часта лячыліся, прыкладалі да хворага месца. Былі выпадкі, запісвалі этнографы, што кавалачак каменя з гэтай сякеры пры цяжкіх хваробах драбілі і давалі нават разам з ежай людзям. Націралі вымя корове, каб яна давала шмат малака. Што мы бачым? Наша каменная свідраваная сякера здзейсніла цэлае падарожжа ў гісторыі. Нарадзілася ў эпоху неаліту, трапіла ў эпоху жалеза і прынесла шмат карысці сваім уладальнікам і нават здолела навесці ў гісторыі шоргату. Уявіце сабе рэакцыю чалавека, які жыве ў эпоху сярэднявечча, не мае пад рукой падручніка гісторыі з малюнкамі, выкарыстоўвае тэхналогіі свайго часу, больш дасканалыя прылады працы і сутыкае каменны прадмет з круглай дзіркай пасярэдзіне.
Тое ж самае адчувае сучасны школьнік, калі яму паказаць пейджер і спытаць, што гэта такое. Хто ведае, можа быць, нашы вельмі далёкія нашчадкі калі-небудзь будуць галасіць ад замілавання, разглядаючы нашу патэльню. Вельмі цікавыя запісы ёсць ад імператарскай археалагічнай камісіі, калі у селяніна ў ігуменскім павеце спрабавалі набыць каменную свідраваную сякеру. Навукоўцы так і пішуць, што гэты чалавек хутчэй расстанецца з канём ці з каровай, чым з гэтай сякерай, таму што, згодна яго ўяўленняў, хлеб будзе больш мяккі, калі муку прасеяць праз атуліну, калі ў чалавека баляць зубы, то можна прыкласці гэтую сякеру, калі хворая жывёла, то можна з гэтай сякерай абысці хлеў, каб жывёла паправілася, і падкласці яе ў якасці ахоўнай рэчы дзесьці да малых дзяцей. Такія ёсць цікавыя моманты выкарыстання такіх прадметаў у 18-19 стагоддзі. Напрыклад, мужчыны лічылі, што такі прадмет прыдае ім сілу, мужчынскую сілу. Яны прывязвалі яго да пояса і маглі спакойна пайсці недзе ў суседнюю вёску, на некія, як мы зараз кажам, на дыскатэку, у клуб і адчуваць сябе сапраўдным такім моцным мужчынам. Жанчыны выкарыстоўвалі такія сякеры так увогуле дзіўна. Яны клалі іх у цеста і лічылі, што хлеб спячэцца смачнейшым. Ёсць звесткі, напрыклад, пра сякеру рэкардсмена, якая прайшла некалькі войн. Яна перадавалася ад бацькі да сыну, ад родзіча да родзіча у якасці пэўнага талісману, абярэгу. Такім чынам яна паспела прайсці ў руска-турэцкую вайну, яна прайшла потым руска-японскую, першую сусветную. І дзесьці ў 30-х гадах, хутчэй за ўсё, яна трапіла ўжо і на Вялікую Адчынную вайну. Аднак, на жаль, пасля гэтага след яе згубіўся. Сярэдзіна 19 стагоддзя браты Тышкевічы, заснавальнікі музея ў Лагойску і Віленскага археалагічнага музея. Бум аматараў гісторыі і даўніны. Людзі, акрамя таго, што яны праводзілі археалагічныя даследаванні, яны яшчэ збіралі розныя незвычайныя археалагічныя прадметы, у тым ліку і каменныя свідраваныя сякеры. Куплялі ў сялян. У некаторых калекцыі налічвалі 200-300 тысяч экземпляраў. І так, як сяляне разумелі, што за такую каменную сякеру можна атрымаць некую капейку, сяляне пачалі займацца падробкай. То есть вот у 19 стагоддзі фальсіфікат на такія сякеры. Дарэчы, калі казаць пра арыгіналы і падробкі, то каменныя свідраваныя сякеры звычайна вельмі лёгка адрозніваюцца. Это бачна і па выкарыстанню па тых тыпах сякер, якія бытавалі ў той ці іншы перыяд. Калі ў вас узнікла пытанне пра сённяшні кошт падобнай рэчы, нагадаем, у нашай краіне абарот артэфактаў забаронены, а за мяжой можна сустрэць у продажы каменны свідраваны выраб. Значыць, попыт ёсць. Сам культ сякеры са старажытнасці глыбокай захаваўся да нашага часу. Многія этнографы і археолагі, якія працавалі ў 19 стагоддзі і ў пачатку 20 стагоддзя, яны бачылі такія сякеры ў сялян. В некаторых выпадках яны бачылі многа такіх сякер падвешаны дзе-небудзь на бэльку ці пад столлю, ці пад страхою ў хаце. У Слонімскім раёне мой калега таксама Міхась Михайлович Чарняўскі ішоў, спыніўся каля студні папіць вады, узяўся за вядро спускаць, а на гэтага вядра прывязана каменная свідраваная сякера, якая выкарыстоўвалася як камень, як груз для таго, каб вядро апускалася і набірала ваду. Калі казаць пра некія такія ідэі ці мару, была б магчымасць на машыне часу перанесціся у той далёкі час, паглядзець это нашага далёкага продка з каменнай свідраванай сякерай, як яна была насаджана, правільна мы робім рэканструкцыю ці не так. І такая мара ёсць у мяне, я думаю, у многіх маіх калег, которые занимаюцца глыбокай старажытнасцю. Хаця кожная выснова, яна базуецца на дакладных археалагічных даследаваннях, на дакладным аналізе стратыграфіі, тапаграфіі, планіграфіі тых прадметаў, якія выяўляюцца ў пахавальным комплексе ці на паселішчы. Просты прадмет з няпростай гісторыяй. Каменны свідраваны выраб. Сёння гэта экспанаты археалагічнай навукова-музейнай экспазіцыі Інстытута гісторыі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі.
У далёкім мінулым рэч, якая адыгрывала важную ролю ў жыцці, як мы ўжо зразумелі, многіх людзей і пакаленняў. З фрагментаў гістарычнай рэчаіснасці мы атрымалі карціну таго часу. Складаную, яркую, неадназначную карціну. Але толькі зазірнуўшы ў паўзмрок стагоддзяў, можна больш поўна адчуць, зразумець сённяшні дзень і зазірнуць у будучыню. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае – артэфакты.